Рада БНР супрацоўнічае з усімі беларускімі арганізацыямі, якія стаяць на грунце 25 сакавіка. Гэта значыць галоўнымі арганізацыямі, беларускімі арганізацыямі ў свеце. ЗБВБ у Ангельшчыне, ЗБК ў Канадзе, база ў Зjednoczonych Штатах. Заўсёды мы працавалі разам, бо чым нас больш, тым мы мацнейшыя і можам зрабіць больш. Таксама ад 2020 году падтрымоўваем усюды, дзе можам, Святлану Ціханаўскую і яе офіс і ўсіх беларусаў, якія змагаюцца за незалежную Беларусь. Маем з імі добрыя суадносіны. Я спатыкалася некалькі разоў у Канадзе з Святланаю. Робім агульную працу, якая патрэбная нашаму народу.